Хто забіў мою сястру? Хто забіў ведьму ўсхода? Ты? Што ж, прыгажунька, я таксама ўмею выклікаць здарэнні. Пантофлі. Так, рубінавыя пантофлі. Зніклі. Рубінавыя пантофлі. Што вы з імі зрабілі? Вярніце, а то я... Вярні мае пантофлі. Толькі я ўмею імі карыстацца. Табе яны не патрэбныя, вярні. Не ўмешвайся, Глінда, а то атрымаеш. Добра, буду чакаць. А цябе, файная панна, вядома, не магу цяпер наведваць, калі мне захочацца, але не стой на маім шляху. Не стой! Дастанецца табе і твайму маленькаму сабачку.